Добрый день, паважаныя сябры. Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма ўрока Ефрасіння Полацкая. Велічны звон склікае палачан на сход на плошчу каля Сафійскага сабора. Сюды спяшаюцца дарослыя мужчыны, гатовыя стаць пад княжацкія сцягі і бараніць сваю зямлю ад ворагаў. Князь пазірае на людскі натоўп, думае думу. Час выступаць у паход. Па вузенькіх вулачках горада спяшаецца дзяўчынка. Гэта Працлава. Ідзе хутка і ўпэўнена. Горад ёй добра знаёмы. Праз хвіліну дзяўчынка ўжо каля сабора. Тут лечаць параненых воінаў. З раніцы да вечара дапамагае Працлава. Каму вады паднясе, каму слова ласкавае скажа. Мінулі гады. Падрасла прыгажуня Працлава. Ёй споўнілася 12 гадоў. У такім узросце яна ўжо лічылася нявестай, і бацька надумаў аддаць яе замуж, але яна вырашыла інакш. Сышла ў манастыр, каб прысвяціць сваё жыццё Богу і бедным людзям. Маладая манахіня атрымала новае імя Ефрасіння. Яна стала жыць у Сафійскім саборы. Там чытала і перапісвала кніжкі, іх прадавалі, а грошы раздавалі бедным. Манастыры сваім набыткам дзяліліся з беднымі людзьмі, давалі прытулак падарожным. У час, калі жыла Ефрасіння, дзеці атрымвалі адукацыю дома або ў школах, пры манастырах, цэрквах. Ефрасіння вучыла дзяўчынак чытаць і пісаць, рабілі розныя хатнія справы, шыць, гатаваць, ежу, вышываць. Слава аб дабрадзейнасці Ефрасіння разышлася далёка за межы Полацка. Ведалі яе ў Кіеве, ў Новгарадзе. Людзі дзякавалі за дабро, якое яна рабіла для іх. Ефрасіння вучыла людзей паважаць адно аднаго, заклікала спыніць крывавыя войны. У Полацку, недалёка ад ракі Палаты, па сённяшні дзень стаіць прыгожая, нібыта лялечная царква. Яе пабудавалі па жаданні князёўны манашкі вельмі хутка, за 30 тыдняў. Гэту царкву людзі завуць Спаса Ефрасіняўскай. У кожнага народа ёсць святыні, якімі мацней за жыццё даражылі мудрыя продкі. Для беларускага народа такой святыняй з'яўляецца крыж Ефрасіні Полацкай. Паданне сведчыць, што крыж свяціўся, хворым вяртаў здароўе, знясіленым надзею на лепшае жыццё. Атрымалася так, што крыж знік. І дагэтуль дакладна невядома, дзе ён знаходзіцца. Сучасны майстар аднавіў вобраз святога крыжа. Гэта святыня была урачыста пакладзена ў Спаса-Ефрасіняўскай царкве. Тут захоўваюцца сёння і мошчы святой Ефрасіні. А пошукі сапраўднага крыжа працягваюцца. Пражыла Ефрасіня больш за 60 гадоў. Добрая памяць аб ёй засталася жыць. Яна стала першай жанчынай сярод усходніх славян, якую царква абвясціла святой. На гэтым наша размова сёння закончылася. Мы пазнаёміліся з Ефрасіняй Полацкай. Да сустрэчы, сябры!